21 лютага, пятніца, у эфіры Белсат, Зум і Віталь Бабін. Вітаю, гаспадарства, і вось якія тэмы сёння ў нас. Дзень роднай мовы. Разам з пісьменніцаю Святланою Курс пішам агульнанацыянальную дыктоўку. Герой зліваў і ўдзельнік рэпрэсіяў. Што вядома пра новага кіраўніка менскага АМАПу? Тайныя перамовы з расейцамі ў Швейцарыі, пагрозы вывесці войскі з Еўропы. Дональд Трамп працягвае шакаваць Украіну і свет. Да святкавання міжнароднага дня роднай мовы далучаюцца тысячы беларусаў па ўсім свеце. Разам з пісьменніцаю Святланою Курс мы пішам агульнанацыянальную дыктоўку, сімвал еднасці, павагі да роднага слова і культурнай спадчыны. Гэта не проста правяранне, гэта спосаб нагадаць сабе і свету, што беларуская мова жыве, гучыць і яднае. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Сённяшняму тэксту ўжо 111 гадоў, але ён ані не страціў на актуальнасці. Гэта тэкст паводле артыкула цёткі «Шануйце роднае слова», 1914 год. З малых дзён чуем мы цябе з матчыных вуст. З малых дзён чуем мы цябе з матчыных вуст. Канец сказа. Ты нам тлумачыш усе дзівы свету, якія дзіцячае вока бачыць навокал сябе першы раз. Канец сказа. Ты нам тлумачыш усе дзівы свету, якія дзіцячае вока бачыць навокал сябе першы раз. Канец сказа. І табе выказваем мы свой дзіцячы жаль, крыўду, жаданне, радасць. І табе выказваем мы свой дзіцячы жаль, крыўду, жаданне, радасць. Канец сказа, канец абзаца. Што можа быць даражэй сэрцу чалавека, як у сталых гадах пачуць цябе роднае слова у чужой старане. Канец сказа. Што можа быць даражэй сэрцу чалавека, як у сталых гадах пачуць цябе роднае слова у чужой старане. Здаецца, нібыта з далёкай чужыны пераносіш ты нас у родны край, родную вёску, дзе мы ўзраслі, дзе першыя думкі складалі, дзе гора і радасць першы раз спазналі. Канец сказа, канец абзаца. Здаецца, быццам з далёкай чужыны пераносіш ты нас у родны край, родную вёску, дзе мы ўзраслі, дзе першыя думкі складалі, дзе гора і радасць першы раз спазналі. Канец сказа, канец абзаца. Чаму ж роднае слова гэтак часта забываюць цябе людзі? Нават тут між сваімі. Канец сказа, канец абзаца. Чаму ж роднае слова гэтак часта забываюць цябе людзі? Нават тут між сваімі. З новага радка. Такі скарб, который ніхто і ніколі адабраць ад нас не здалее. Гэта любоў да бацькаўшчыны, да свайго народа, да роднай мовы. Такі скарб, который ніхто і ніколі адабраць ад нас не здалее. Гэта любоў да бацькаўшчыны, да свайго народа, да роднай мовы. Канец сказа, кропка. Родная мова, быццам цэмент, звязвае людзей. Родная мова, быццам цэмент, звязвае людзей. Канец сказа. Яна дае ім найлепшы спосаб разумець адзін аднаго, адной думкай жыць, адной долі шукаць. Яна дае ім найлепшы спосаб
разуметь один одного, одной думкой жить, одной доли шукать. Конец сказа, конец абзаца. Мейте силу и отвагу держаться родного слова. Конец сказа. Мейте силу и отвагу держаться родного слова. Мейте смелость усюды голос наказать по-своему. Конец сказа. Мейте смелость усюды голос наказать по-своему. И глядячи на вас осмелятся и іншие, поверить во властные силы свои и пойдут твердой ступой до лепшей будучины, до ясных зор счастья народного. Конец сказа, конец абзаца, конец диктовки. Яшчэ раз апошні сказ. І гледячы на вас осмелятся и іншие, поверить во властные силы свои и пойдут твердою ступой до лепшей будучины, до ясных зор счастья народного. До ясных зор счастья народного. Алаіза Пашкевич, 1914 год. Вельмі дзякую. З Днем роднай мовы гледачоў Белсату павіншавалі палітычны аналітык Артём Шрайман, а таксама журналіст, знаны блогер і аўтар праграмы «Жыццё Маліна» Мікіта Мелказёраў. Шановныя гледачы Белсата, віншую вас з Днем роднай мовы. У нашы асабліва цяжкія і непрадказальныя часы важна мець нешта, што нагадвае нам, хто мы ёсць і чаго мусім трымацца. У шмат каго з нас сённяшнія выпрабаванні часова забралі радзіму. Але яны не могуць красці ў нас ідэнтычнасць, культуру і мову, толькі калі мы самі ад іх не адмовімся. Таму давайце захоўваць гэтыя агеньчыкі, як рабілі нашыя продкі, і нашчадкі скажуць нам дзякуй. Са святам. Шановное господарство, сегодня я хочу повіншаваць вас з днем родной матчынай мовы і нагадаць, што гэта не толькі першы шэраг, першы эшелон нашай абароны, а абарона нам зараз вельмі і вельмі патрэбна, але і вялікая нагода, той трыгер, які вяртае нас да самапавагі і вельмі вялікай любові да сябе. Так што мацуйцеся, ўсё будзе добра. Размаўляць на беларускай мове і ўвогуле не ведаць расейскай. Беларускамоўная польская пісьменніца Магда Пытлякоўска-Весілеўская. І ёсць такая асоба, у інтэрв'ю нашаму каналу яна павяла, як вельмі хацела пачытаць Васіля Быкова у арыгінале, таму пачала вучыцца на факультэце беларускай філалогіі. Czemu ja поступила na białoruską filologię? Chyba temu, że ja była wielmi młoda, niepokorliwa i ja lubiła czytać książki. I u ten czas ja już czytała Byka u polskiej wersji i mnie wielmi zachciało się przeczytać jak u oryginale. I ja postupiła paralelna na polską i białoruską filologię, ale po niekilku miesięcy, kiedy ja zrozumiała, że to filologia to nie czytanie książek, a to piratusim gramatyka i stara słowiańska mowa, ja wyraszyła kinąć tę białoruską filologię. I mianowicie wtedy ja pierwszy raz pojechała w Białoruś. To była studencka pojezdka u Mir. I ja nastolki zachapiła się wtedy Białorusiu, że wyraszyła nie tylko nie kidwać w uczobu, ale no, patrzyła się moja lubow do Białorusi, jaka ja pracowała do dzisiejszego dnia. Ja zdaję się jeden z niemnogich ludzi, jaki wyuczył białoruską mowę, nie wiedają czy raniej ruskiej. I to zawsze wielmi zdziwiała ludzi u Białorusi, kiedy ja przyznawała się o tym u kramie czy u restoranie. Czasem to prowadziło do śmiesznych sytuacji. Na przykład jeden oficjant poklikał u swoich kolegów, kap na własne oczy pobaczyli Polku, jaka nie może ani słowa po rusku skazać, ale rozmawia po białorusku. Ja zauważyła, że to ja zusim po inszemu usprymają takiego samego człowieka, kiedy on rozmawia ze mną po białorusku i kiedy on rozmawia po rosyjsku. Nie wiem, może ludzi po białorusku huczać boż łagodna i ciepła. Widać tam, że to białoruska mowa ona taka, ona wielmi piaszczotna, miakka, jej przyjemna słuchać. Niby to ona stworzona dla tego, kap na jej rozpowiadać kaski, śpiewać kołychanki i kazać dobre słowy.
У дзень роднай мовы юрыст і праваабаронца Ігар Случак у інтэрв'ю нашаму каналу падзяліўся думкамі пра выкарыстанне і ўжыванне беларускай мовы на радзіме. Паводле суразмоўцы, вялікая праблема існуе ў адукацыі, дзе з кожным годам дзяцей, якія навучаюцца на роднай мове, робіцца ўсё менш. Важнае пытанне гэта адукацыя. У адукацыі праблемы ўзнікаюць, што вось адукацыі з кожным годам дзяцей, якія вучацца на беларускай мове, все менш і менш, хоць на попыт на беларускамоўную адукацыю ён расце. Гэта можна паглядзець па дынаміцы таго, што бацькі самі больш схіляюцца да беларускай мовы, і той же, калі дзеці жывуць у такой сям'і, то яны таксама ідуць, хочуць вучыцца таксама на беларускай мове, але новыя школы і класы не адкрываюць. Стан беларускай мовы ў Беларусі зараз на ўзроўні дзяржавы дрэнны, бо дзяржава выбрала рускую мову як мову дзяржаўнага кіравання, як афіцыйную мову, і за кошт гэтага беларускай мове адводзяцца такія, ведаеце, нішы, як культура, лапці, вышыванкі, што-нибудь такое. А вось там, дзе нешта сур'ёзных рэчаў датычыць, то дзяржава там прасоўвае рускую мову. Таму зараз існаванне беларускай мовы ў сённяшняй Беларусі, залежыць толькі ад актыўнасці беларусаў, людзей, якія проста самі мовай карыстаюцца, самі яе вучаць, насуперак той дзяржаўнай палітыкі, якая зараз у Беларусі. Беларускамоўная адукацыя, па сутнасці, сёння ў Беларусі немагчымая, бо зараз існуюць беларускамоўныя школы, якія былі адкрытыя у часы пачатку нашай незалежнасці. І з кожным годам беларускамоўных школаў становіцца менш праз тое, што зараз іх ўжо не проста не закрываюць, а яны проста закрываюцца праз некамплектнасць. І ў той жа час новыя школы беларускамоўныя не адкрываюцца. То бок, напрыклад, вясковая школа, яна была беларускамоўная, яна закрылася, і там яна закрылася праз тое, што проста дзяцей няма. І ў той жа час, напрыклад, у вялікім горадзе з'явілася кола бацькоў, якія хацелі б навучаць сваіх дзяцей на беларускай мове, але ім не ідуць насустрач, і ні школу, ні клас не адкрываюць. Таму атрымоўваецца так, што беларускамоўная адукацыя толькі змяншаецца. Калі паглядзець на сістэму адукацыі, то, напрыклад, беларускамоўных садкоў прыкладна 25% у Беларусі. А пасля дзеці ідуць ужо ў школу, і толькі ў 10% беларусаў ёсць магчымасць працягваць адукацыю на беларускай мове. То бок нават не вытрымліваецца гэты парытэт чвэрць беларускамоўных садкоў, чвэрць беларускамоўных школаў, хаця б так, але і гэтага таксама няма, гэта праблема. Зараз такі, ведаеце, па сутнасці беларуская мова вывучаецца як у 19 стагоддзі. Калі, напрыклад, беларускай шляхты, заможных людзей, яны звычайна сваіх дзяцей адукоўвалі проста на хатняй адукацыі. І зараз, каб дзіця засвоіла беларускую мову, гэта толькі залежыць ад прынцыповасці бацькоў. Калі бацькі займаюцца з дзіцём і вучаць яго беларускай мове, дадатковую даюць адукацыю пазашкольную, то толькі так можа перадавацца ад пакалення да пакалення беларуская мова ў Беларусі зараз. Па-за межамі тых 10%, якія вясковых школ. Аб'яднаны пераходны кабінет Беларусі агучыў пазіцыю адносна зняцця міжнародных санкцый, заявіўшы, што тыя адзін з асноўных інструментаў ціску на рэжым Лукашэнкі. Кабінет назваў 3 ключавыя патрабаванні, пры выкананні якіх санкцыі могуць быць паэтапна знятыя. Гэта спыненне рэпрэсіяў, вызваленне палітычных вязняў і свабода палітычнай ды грамадскай дзейнасці. Пра іншыя падзеі ў скароце. Угоршчына зноў выступіла з пагрозаю заблакаваць падаўжэнне санкцыяў Еўразвязу супраць Расіі і Беларусі. Будапешт не толькі ставіць пад сумнеў падаўжэнне дзейсных санкцыяў яшчэ на 6 месяцаў, але і пагражае сарваць узгадненне 16-га пакету абмежаванняў, прымеркаванага да 3-й гадавіны поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Таксама Угоршчына плануе выступіць супраць пакету дапамогі Кіеву ад Еўразвязу памерам 20 мільярдаў еўраў. Менскі АМАП атрымаў новага начальніка. Ім стаўся 47-гадовы палкоўнік Мікалай Максімовіч. Ён з 2017-га працаваў намеснікам начальніка міліцыі грамадскай бяспекі УУС Менскага аблвыканкаму. Ягонае імя трапіла ў публічную прастору пасля злітых тэлефонных размоваў, дзе той абмяркоўваў, у якіх умовах трэба ўтрымліваць палітычных вязняў. За ўдзел у паслявыбарчых рэпрэсіях Максімовіча залучылі ў санкцыйныя спісы Еўразвязу. Ягоны папярэднік Дмітрый Балаба цяпер узначальвае спартовае таварыства «Дынама».
У Менскім гарадскім судзе ў адкрытым рэжыме распачаўся працэс над журналістам Ігорам Ільяшом. Яму ставяць у віну нібыта дыскрэдытацыю Беларусі і спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. За гэта журналісту пагражае да 6 гадоў пазбаўлення волі. Працэс вядзе суддзя Сергей Кацар. Ільяша трымаюць у СІЗА ў Калядзічах каля Менску. Ён не выехаў з Беларусі і падтрымліваў лістамі і перадачамі жонку, палітзняволеную журналістку Кацярыну Андрэеву. Яна адбывае тэрмін 8 гадоў і 3 месяцы ў гомельскай калоніі. Лятучыя аўтамабілі даўно сталіся сімвалам футурыстычных уяўленняў пра будучыню. Яны з'яўляліся ў культавых фільмах, але цяпер гэтая фантастыка робіцца рэальнасцю. Каліфарнійская кампанія Aleph Aeran Autix прэзентавала відэазапісы выпрабаванняў лятучага аўтамабіля Model Zero. На кадрах відаць, як машына вертыкальна ўзлятае і пралятае над прыпаркаванымі аўтамі. Аднак пакуль вытворчасць у пачатковай стадыі, а цана лятучага аўтамабіля будзе вельмі высокая. За апошнія месяцы прадстаўнікі ЗША і Расіі неаднаразова сустракаліся ў Швейцарыі, каб неафіцыйна абмеркаваць вайну ва ўкраіне. Паводле агенцтва Reuters, адна з такіх сустрэчаў адбылася на мінулым тыдні, а перамовы праходзяць у межах неафіцыйнага каналу сувязі. Яны пачаліся яшчэ ў лістападзе, пасля перамогі Дональда Трампа на выбарах. Імёны ўдзельнікаў не раскрываюцца, мяркуюць, што гэта неафіцыйныя прадстаўнікі дзяржаўных структураў. Тым часам у асяроддзі Дональда Трампа думаюць, што Владзіміру Зеленскаму варта тэрмінова пакінуць Украіну і нават называюць аптымальны кірунак для ад'езду Францыя. Пра гэта паведамляе Нью-Йорк Пост са спасылкаю на крыніцы блізкія да Белага дому. Паводле выдання падтрыманне украінскага лідара сярод амерыканскіх чыноўнікаў імкліва падае. Нядаўна Трамп публічна раскрытыкаваў Зеленскага, назваўшы яго дыктатарам і заявіўшы, што той наўмысна зацягвае вайну, каб працягваць атрымліваць заходнюю дапамогу. Акрамя таго, амерыканскі прэзідэнт папракнуў Кіеў у зрыве угоды наконт рэдказямельных металаў і адмове ад перамоваў. З намі на сувязі Рыгор Ніжнікаў з Фінскага інстытуту міжнародных справаў. Спадар Рыгор, вітаю вас. Вітаю. На ваш погляд, гэтыя перамовы ў Швейцарыі паміж ЗША і Расіяй, нават калі улічыць, што там маглі быць прадстаўнікі Украіны на гэтых сустрэчах, якія яны мелі плён, ці ўвогуле яны былі патрэбныя? Мы бачым, што пакуль рэзультаты вынікаў ніякага няма. То бок мы не бачым, чтобы адміністрацыя Трампа змагла дабіцца нечага новага ў адрозненні з папярэдняй адносна заканчэння вайны. Путін так і не жадае ісці ні на перамір'е, ні на мір, таму вынікаў няма, але, канешне, кошт гэтых перамоваў занадта вялікі ўжо зараз. То бок Расія прарвала дыпламатычную ізаляцыю на захадзе, і даволі небяспечныя крокі былі зроблены ў дачыненні да Украіны і Европы. Выданне Нью-Йорк Пост увогуле паведамляе, што асяроддзе Трампа прапануе Зеленскаму як мага хутчэй пакінуць Украіну і паехаць у кірунку Францыі. Што за гэтым можа стаяць, спадар Рыгор? Я думаю, што Трамп чамусьці думае, што Зеленскі з'яўляецца перашкодай для дамовы паміж Пуцінам і Амерыкай. Таму і, канешне, мы таксама добра ведаем, што ёсць некаторыя праблемы адносна адносінаў паміж Зеленскім і Трампам яшчэ з 2019-2020 гадоў, калі Трамп заканчваў свой першы срок. То ёсць персанальныя праблемы. Але тое, што Трамп лічыць так, гэта, канешне, памылка, і будзем спадзявацца, што ён зразумее, што галоўная перашкода ў Маскве, але недзе не было яшчэ. Але нават калі лічыць, што самая радыкальная ідэя ў звязку з гэтай інфармацыяй можа быць такая, што калі Зеленскі не з'едзе, то Трамп фактычна дасць дабро Пуціну на ліквідацыю прэзідэнта Украіны ці, напрыклад, для таго, каб заняць больш тэрыторый гэтай краіны, калі ўсё ж такі Владзімір Зеленскі паедзе ў Францыю. Як гэта можа выглядаць, які можа быць увогуле план таго, каб Зеленскі пакінуў сваю краіну? Я думаю, што мы не павінны гэта нават абмяркоўваць. Гэта яшчэ адны такія з ідэй Дональда Трампа, які ён сам яшчэ не агучваў, але тым не менш, які сам-насам з губернатарам Трудо ці Панамскім каналам і Грэнландыі, таму я б да гэтага ставіўся скептычна. Гэта такі шум. Мы павінны казаць, што Зеленскі гэта адзіны легітымны лідар Украіны, і
грамадства украінскае ўжо згуртавалася вакол яго на чале за гэтых падзей. І мы таксама павінны так ставіцца. Я не думаю, што гэта магчыма, Зеленскі не ўедзе. І галоўнае пытанне, канешне, што Трамп жадае гэтым дабіцца. Я думаю, я спадзяюся, што як толькі ён зразумее, што гэта немагчыма, ён пераключыцца на іншыя тэмы. У рамках гэтых дамоўленасцяў з Уладзімірам Пуцінам ці папярэдніх дамоўленасцяў з Крамлём, на ваш погляд, інфармацыя пра тое, што ЗША прапануе не называць Расію агрэсарам, больш за тое, што кангрэсмены ўжо пачалі разглядаць закон аб выхадзе Злучаных Штатаў Амерыкі з АН. Яны вяжацца вось у адной прасторы у выглядзе таго, што гэтыя перамовы ўсё больш нагадваюць такі цесны звязак паміж Масквой і Вашынгтонам і ўсё большая сепарацыя з еўрапейскімі дэмакратычнымі структурамі. Разумееце, тут пытанне ў тым, што, канешне, Трамп зрабіў зашмат саступак, каб проста сустрэцца з Владзімірам Пуцінам патэнцыйна, каб проста пачаць гэтыя перамовы. І, канешне, гэта беспрэцэдэнтна. Мы можам пытаць, ці гэтаму ён вучыць у сваёй кнізе пра лідарства і перамовы. Але ж пытанне ў тым, я лічу, што гэтыя пытанні для Трампа другасныя. Ён лічыць, што ўсё гэта нічога не каштуе, тому што Украіна і так прайграе, што НАТО ўсё роўна не прыйдзе в Украіну, а Украіна не вступіць у НАТО. Таму гэтыя саступкі яны з'яўляюцца для яго сімвалічнымі. Канешне, они сімвалічны для іншых. Але ж калі вернемся мы да сутнасці, мы бачым, што пакуль результат, вынік вось гэтага збліжэння з Масквой, ён ніякі для заканчэння вайны. Няма ні перамір'я, Пуцін адмаўляе ісці на нейкія саступкі для Трампа, і пытанне тут для мяне адно, калі Трамп гэта зразумее. То бок я лічу, што гэта, як кажуць, план Трампа проста хутка дамовіцца з Масквой о нейкай вялікай здзелкі, дзе кожны з бакоў пойдзе на саступкі, ён немагчымы, таму што Владзімір Пуцін не збіраецца ісці на нейкія саступкі Дональду Трампу. Разом з тым ёсць інфармацыя ад агенцтва Bloomberg пра тое, што ўсё гэта гульня, што Пуцін проста нават засцерагаецца, што Трамп яго можа правесці ў нейкую пастку. Што вы думаеце вось пра такі варыянт? Я думаю, што абодва бакі гуляюць адзін з адным. Кожны спрабуе з іх, як кажуць, выйти з гэтай гульні пераможцам. Путін уже перамог, але ён просто, я думаю, лічыць, што чым долей ён гуляе, чым долей яны размаўляюць з Амерыкай, тым больш патэнцыйны можа быць вынік. І, канешне, я думаю, што все гэтыя вбросы, яны павінны даказаць Дональду Трампу, што ён вялікі гулец, і каб ён працягваў рабіць тыя крокі, які ён робіць, бо калі Трамп зразумее, як ён памыліўся, для яго будзе, тым болей балюча для яго будзе. Агулам ці не ствараецца ўражанне таксама, што ЗША ідзе проста, вядзе гэтую гульню, таму што Крэмль працягвае весці гэтую гульню на свой бок, і Трамп, як вядомы чалавек Крамлём, ідзе вось на гэтым павадку. Ці ўсё гэта проста выглядае так, як быццам бы пакуль і Вашынгтон, і Масква больш гуляюць на публіку, на медыа і на тое, каб раззлаваць еўрапейцаў і Украіну? Я бы не казаў, што Трамп з'яўляецца цалкам вядомым, ён так хоча, ён лічыць, што ён зможа гэта зрабіць. І тут мы павінны казаць, што ёсць нейкая спадчына. То бок мы бачым, што кожная новая адміністрацыя, калі мы выйдзем за кантэкст вайны, мы бачым, што кожная адміністрацыя хацела дамаўляцца з Масквой. Яна лічыць, што ў них ёсць аргументы, у них ёсць нейкія агульныя інтарэсы, якія яны могуць даказаць неабходнасць для Масквы пайсці на нейкае збліжэнне. І Байден так рабіў, і Трамп у свой папярэдні срок, і Абама пытаўся нармалізоўваць адносіны, і ніколі гэта не спрацоўвала. І кожны раз гэта вяло для больш жорсткага падыходу Злучаных Штатаў. Хутчэй за ўсё, Трамп ідзе па такой же дарожцы, ён лічыць, што ён лепей за Байдена, што Байден памыляўся, трэба рабіць нешта іншае, але калі ён прыйдзе да высновы, што Пуцін не збіраецца ніяк з ім размаўляць, дамаўляцца і ісці на саступкі, вось тут пытанне, што ён будзе далей рабіць. І вось для мяне гэта галоўнае, што ён зробіць праз некалькі месяцаў, калі ён так даведаецца, што ўсё, што ён рабіў, гэта проста быў, як кажуць, шум і пыл.
Яшчэ адна трывожная інфармацыя, якую агучыў, дарэчы, фінскі дэпутат у еўрапейскім парламенце Мікаэл Тола, які сцвярджае, што Трамп фактычна даў Еўропе 3 тыдні на капітуляцыю Украіны і інакш пагражае вывесці амерыканскія войскі з Еўропы. Ці гэта таксама можа быць праўдай і ці гэта не дасць шанец Пуціну атакаваць еўрапейскія краіны бліжэйшым часам? Ну, гэта такія слухі, якія, кажуць, я б не абмяркоўваў сур'ёзна, бо мы не ведаем, які ў яго крыніцы, адкуль ён гэта бярэ, і пакуль мы не бачым. Я думаю, што ўсё роўно мы павінны разглядаць Трампа як чалавека, які перш за ўсё ідзе за сваімі інтарэсамі. І, канешне, ён будзе таргавацца і з Масквой, і з Еўропай, але ж для інтарэсаў Злучаных Штатаў і прыняцця дрэннай здзелкі па Ўкраіне і выхад з Еўропы — гэта стрэл не толькі сабе ў ногу, гэта, як кажуць, проста можа быць фатальнай ранай, бо адразу гэтым скарыстаюцца і Кітай, і тая ж Расія. Таму я лічу, што пакуль Трамп проста пускае шмат пылу ў вочы, ён хоча, ён такі нейкі як дызраптар, ён хоча зварухнуць рэчы. Ён, вядома, хоча скарыстацца слабасцю і Еўропы, і магчыма нават Расіі, але мы ж добра ведаем, што вынік будзе адзін, ён не зможа. І вот далей пытанне, што ён будзе, ён проста вырашыць, што гэта яго больш не цікавіць, і ён пойдзе займацца іншымі рэчамі, чи, напрыклад, ён палічыць, што добра, тады будзем даваць Украіне то, што ёй трэба. Вось гэта галоўнае пытанне на сёння. Разам з тым, калі глядзім на перамовы паміж Вашынгтонам і Масквой, то фактычна кожны дзень, а то не ледзь кожную гадзіну з'яўляюцца нейкія новыя падрабязнасці, а вось падрабязнасцей перамоваў спецпасланніка Трампа Кіта Келага і Владзіміра Зеленскага ў Кіеве фактычна няма ніякіх. Учора была запланаваная канферэнцыя, яна не адбылася. На ваш погляд, чаму гэтыя перамовы, гэтыя дамоўленасці трымаюцца ў нейкай тайне, чаму няма нейкай канкрэтыкі ў дадзеным выпадку? Да, добрае пытанне. Па-першае, мы, канешне, бачым, што нават тыя прамовы і рэчы, якія выходзяць з афіцыйных істочнікаў Злучаных Штатаў, яны супрэчаць самі сабе. То бок мы бачым, што Злучаныя Штаты дакладна самі не ведаюць, што яны робяць. Вось Трамп, ён лічыць, што так трэба рабіць, а далей выканаўцы губляюцца, бо не ведаюць, што і як і чаму, і вось таму мы маем такі канфлікт у публічнай прасторы паміж чальцамі адной адміністрацыі. Што датычыцца Келага, мы добра ведаем, што Келаг, ён стаў нікім, па суті. То бок, калі мы лічылі, што ён будзе галоўным адказным за вайну, за вырашэнне гэтай вайны, то вось той факт, што яго выключылі са спісу перагаворнай каманды, што ён стаў, па суті, як свадзебным генералам і не мае ўжо таго ўплыву, і то бок ён все, што ён можа зрабіць, гэта яшчэ раз проста давесці да Владзіміра Зеленскага нейкія тэзы Трампа, але ніякія уплыву на нейкія рашэнні ён сёння не мае. Таму і я думаю, гэта галоўная праблема. А чаму прэс-канферэнцыі не было? Я думаю, што все ж таки, хутчэй за ўсё, гэта было пажаданне самого Келага, тое, што мы бачылі. І хутчэй за ўсё на прэс-канферэнцыю трэба ісці з нечым. Я думаю, што пасля гэтай сустрэчы, то бок, як мы чулі, што размаўлялі апять пра дамову пра рэдказемельныя металы, і што гэтую дамову ніхто пакуль падпісвацца не збіраецца, то вынікаў няма, і навошта дадаваць нейкі яшчэ больш градус двухбаковым адносінам. Гэта, я думаю, вартае, таму это добрае рашэнне, што так вырашылі, што хоць тут не трэба рабіць нейкія канфлікты ў публічную прастору выносіць. Спадар Рыгор, вось гэта інфармацыя таксама і размова пра тое, што Пуцін чакае капітуляцыі Украіны на 3-ю гадавіну 24 лютага. Вядома, што крамлёўскі дыктатар вельмі любіць сімвалізм лічбаў. Ці гэта можа быць праўда? А таксама, можа быць, вы пракаментавалі ту інфармацыю, якая з'явілася днямі наконт заканчэння вайны, наколькі верагодныя такія сцэнарыі. Вось Трамп у ягонай адміністрацыі лічаць, што вайна можа скончыцца да Велікадня у красавіку альбо да 9 траўня. Ці гэта рэалістычны фінал можа быць гэтых перамоваў? Я не бачу пакуль такой магчымасці зусім. Праблемы паміж Расіяй і
тымі же Злучанымі Штатамі, я не кажу ўжо пра Украіну, занадта вялікія, каб проста іх взяць і вырашыць нават за сталом перамоваў. Да, Масква збіраецца воеваць, Масква вельмі жадае палітычнай капітуляцыі Украіны, таму і гуляе ў гэтыя гульні з Дональдом Трампам, жадаючы выбараў і іншых рэчаў, якія, вядома, будуць крокам да палітычнага вырашэння украінскай праблемы Масквы. Але ж мы таксама добра ведаем, што гэта добра разумеюць в Украіне, гэта добра разумеюць в Европе. І нават калі Злучаныя Штаты паменшаць сваю дапамогу, я не кажу пра тое, што яны выйдуць, а паменшаць, пакуль ёсць запас стойкасці в Украіне і нейкая рашучасць Еўропы, то Масква так проста сваіх вынікаў не даб'ецца. І зараз я лічу, што гэта проста ідзе даўленне з розных бакоў на Украіну. Мы бачым, што сітуацыя даволі, канешне, цяжкая, і яны пытаюцца расхістваць і далей, але я не думаю, што гэта спрацуе. Вельмі спадзяемся на гэта і мы. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць проста цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А таксама не забывайце зазіраць і на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, а мае калегі з онлайну падрыхтавалі для вас агляд найцікавейшых матэрыялаў сацыяльных сетак. Асабістым самалётам Лукашэнкі ў суправаджэнні кіраўніка КДБ Церцеля. Днямі з візітам да менскага дыктатара наведаўся лівійскі фельдмаршал Халіфа Хафтар. Што яднае Лукашэнку і фактычнага кіраўніка часткі Лівіі, высвятлялі журналісты праграмы «Прасвет». Пабачыць новае выданне якой вы можете на нашем YouTube-канале Белсат Ньюс. Прошу считать, что вы приехали к своим друзьям. Аб'ядноўваюць сяброў шчыльныя стасункі з Расіяй пад крылом Крамля Хафтар з 2016 года. Пасля няўдалай спробы ваеннага перавароту уплыў Хафтара на ўсходніх лівійскіх тэрыторыях значна павялічваўся. Весці далейшую барацьбу за ўладу дапамаглі крамлёўскія грошы ды найміты. Увабраўшы ўсю моц расійскіх рублёў, праз 3 гады Хафтар рушыў на Трыполі. Гэта была спроба зрынуць урад нацыянальнай згоды, які супрацьстаіць мяцежнаму генералу, які прызнаюць Захад ды ААН. Якія супольныя палітычныя і, што нямала важна, эканамічныя інтарэсы ў рэжыму Лукашэнкі з лівійскімі паўстанцамі, глядзіце ў «Прасвеце» на канале Белсат Ньюс. На ўездзе ў Пакроўск украінскі горад, які цяпер спрабуюць захапіць расійскія акупацыйныя войскі, з'явіўся беларускі нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Фотафакт можна знайсці ў акаунце Белсату ў сацыяльнай сетцы X. Усталявалі сцяг байцы палка Каліноўскага, якія бяруць удзел у абароне гораду. У сваім тэлеграм-канале беларускія добраахвотнікі зазначылі, што сцяг на ўездзе ў Пакроўск даніна памяці нашай суайчынніцы Марыі Зайцавай, якая загінула пры абароне гэтага гораду Данецкай вобласці. Як у дзень роднай мовы пераадолець страх і зрабіць першы крок у бок беларушчыны радамі ў новым выданні праграмы «Мова на нова» дзеліцца акторка і выдаўца аўдыёкніг Крысціна Дробыш. Фрагмент знойдзеце на нашым тэлеграм-канале, а поўнае выданне «Мова на нова» на YouTube-канале Белсат Лайф. Можна, прынамсі, узяць некалькі словаў, якімі мы карыстаемся кожны дзень, там, прывітанне, дзякуй, калі ласка, на здароўе, вось такога кшталту, ці смачна есці. І хаця бы проста ўзяць там 5 словаў, которые вы на сёння заменіце беларускімі словамі. І можа яно нават і стане прывычным. А так, канешне, калі няма магчымасці паразмаўляць, хочацца там пабыць на самоце, ці адзінае, што ёсць, гэта пабыць на самоце, то можна ўключыць беларускія песні, а гэта не толькі Лявон Вольскі і кшталту таго НРМ і ўсё астатняе. Ёсць вельмі шмат цяпер выпускаецца музыкі па-беларуску. Паглядзець кінцо пераагучанае па-беларуску, паслухаць аўдыёкнігу. Іх вельмі шмат для дзяцей і дарослых. Мацарэля, пармезан, грана падано, вытанчаныя смакі італьянскіх сыроў даўно сталіся сапраўднаю візітоўкаю гэтай краіны, аднак на востраве Сіцылія традыцыйнаму прадукту знайшлі выкарыстанне далёкае ад гастранамічнага. Там ладзяць спаборніцтва і коцяць уздоўж вуліцаў 12-кілаграмовую галаву авечага сыру пекаріно. Відэа спаборніцтва са шматгадовай гісторыяй вы знойдзеце ў інстаграме Белсату.
І на гэтым у нас усе навіны. Дзякую за вашу увагу, каментары і упадабанні. Зычу спадарству добрых выходных. Да хуткай сустрэчы.